Новы крэдыт у абмен на інтэграцыю. Сёння Мінфін Расіі заявіў пра тое, што магчымае выдзяленне Беларусі чарговага крэдыту. Гэта Белсадзум. Я, Аліна Коўшчык, вітаю вас і запрашаю. А пачнем сённяшняе выданне са скароты навінаў. У Генпракуратуры Беларусі лічаць юрыдычна неабгрунтаваную адмову Літвы і Латвіі спрыяць расследаванню справы аб генацыдзе беларускага народу падчас Вялікай айчыннай вайны. Справу наконт генацыду Беларусь распачала летась пасля непрызнання Літвою і Латвіяй вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Менск цвердзіць, што літоўцы і латышы удзельнічалі ў карных аперацыях супраць беларусаў падчас нямецкай акупацыі. Пагражаў і дыскрымінаваў беларускіх спартоўцаў. Міжнародная федэрацыя хакею дыскваліфікавала кіраўніка Федэрацыі хакею Беларусі Дзмітрыя Баскава. Адхіліла яго ад удзелу ва ўсіх міжнародных і нацыянальных хакейных турнірах тэрмінам на 5 гадоў. Прычынаю стаўся ціск і дыскрымінацыя спартсменаў праз іхныя палітычныя погляды. Асоба Баскава замяшаная таксама ў справу забойства пратэстоўца Рамана Бандарэнкі. Нефармальная арганізацыя атрады грамадзянскай самаабароны Беларусі тэрарыстычная паводле версіі беларускай дзяржавы. Пасля адпаведнага рашэння Вярхоўнага суда Камітэт дзяржаўнай бяспекі абнавіў пералік арганізацыяў і фізічных асобаў, якія маюць дачыненне да тэрарыстычнай дзейнасці. Раней у спіс дадалі Дзяніса Хофмана як галоўнага каардынатара чату атрадаў грамадзянскай самаабароны Беларусі. Мінздароўя закупіла вакцыну супраць грыпу. Сезоннай хваробы, пік якой зазвычай прыпадае на канец студзеня. Цяпер захворванняў на грып яшчэ няма. Міністэрства прыняло рашэнне сумясціць сезонную вакцынацыю супраць грыпу з прышчэпкавай кампаніяй супраць каронавіруснай інфекцыі. Што да апошняй, колькасць захворванняў пайшла ўгару. Чакана прыйшоў штам Дельта. Рэзюмавала намесніца міністра здароўя Алена Богдан. Сёння другі дзень аднаго з найбуйнейшых эканамічных форумаў Еўропы, які адбываецца ў польскім Карпачы. За падзеямі на форуме сочыць наш карэспандэнт Ігар Кулей. Другі дзень форуму ў польскім Карпачы надаў значна болей увагі беларускаму пытанню, а беларускія спікеры мелі значна лепшыя магчымасці, чым учора, каб распавесці пра сітуацыю ў нашай краіне, у тым ліку падчас дыскусіяў, не абавязкова звязаных з Беларуссю. Але каштоўнасць пляцоўкі ў Карпачы не толькі ў публічных выступах, а і ў часамі незапланаваных прыватных кантактах. Гэтак сталася учора, калі мэр Львова Андрэй Садавы заўважыў спадарню Ціханаўскую падчас вячэры. Тут жа на выхадзе з рэстарану адбылася 10-хвілінная размова і адразу дамоўленасці, якія стануцца дапамогай беларусам, што знайшлі прытулак ад палітычнага пераследу ва ўкраінскім Львове. Нягледзячы на сваю важнасць, дзясяткі падобных сустрэчаў, што тычацца Беларусі, застаюцца па-за аб'ектывамі камераў. Заўтра нас чакае яшчэ адзін дзень працы форуму і, магчыма, адзін з сюрпрызаў сёлетняй імпрэзы. Юрый Васкрасенскі, чалавек, які сваімі перакананнямі прадстаўляе рэжым Александра Лукашэнкі, абяцае выступіць на адной з дыскусійных панеляў. Што тычыцца дня сённяшняга, то мы паразмаўлялі больш як з дзясяткам асобаў. Гэта і навіны пра праграму Каліноўскага ад ейнага дырэктара Яна Маліцкага, чаму Павел Латушка выбачаецца за сваю ранейшую працу на эканамічным форуме, а таксама з якой павесткай сюды прыехала Святлана Ціханаўская. Усё гэта глядзіце ў нашых пазнейшых выданнях, аб'ектыве, а таксама ў нашых соцсетках і чытайце ў тэлеграме. А зараз спецыяльна адмыслова для праграмы «Белсадзум» размова з былым прэзідэнтам Грузіі Михаилом Саакашвили пра Беларусь и Александра Лукашенко. Вы знакомы ведь с Александром Лукашенко? И вот если бы вы, как бывший президент, могли к нему обратиться как тоже, человеку, который занимал этот пост, сейчас, к сожалению, наверное, силой продолжает его занимать. Что бы вы сказали Александру Лукашенко? Он в совершенно другой ситуации. Он, наверное, сам себя как-то заигрался в эту ситуацию. Я не знаю, какой выход есть из его ситуации, правда. Потому что нет, это проще. Я никогда не цеплялся за власть. Один раз я сам добровольно ушел в отставку, второй раз я закончил свой срок и, естественно, было ограничение срока и перепоручил другим, хотя у меня была абсолютная власть. Были преимущества у Беларуси в последние годы, то, что Беларусь пыталась все-таки проводить такую многовекторную политику, практически это все сошло на нет. И, конечно, это связано с внутренней политикой. Мне кажется, что все, что сейчас говорит Лукашенко, это просто,
даже я не представляю, как это входит в его интересы, потому что это просто, он говорит этим, что у него вообще другой игры вообще нету, кроме как быть полностью под Путина. А Путин не умеет щадить, Путин не умеет оценивать такие вещи. Путин просто до конца закончит и выжимает как лимон. Вот посмотрите на судьбу Януковича, и потом избавляется от них. И я точно знаю, что это не в интересах белорусского народа, не в интересах всех нас, всего региона. Так что будет жалко, если практически белорусская государственность, которая и так почти сведена на нет сейчас, будет отменена. Сейчас единственное, почему, мне кажется, Россия до конца не проглатывает Беларусь, не аннексирует, это то, что они создали большие зоны серые для отмывания денег, там ФСБ, военщины, там какие-то там новые базы пооткрывали, там самолеты летают, там они, эти генералы, что-то возят. И вот пока, к сожалению, вот условное у государства Беларуси зиждется на том, что кому-то в России выгодно эту серую зону на своих задворках иметь, которая формально не называется Россией, но полностью контролируется этими группами. Поэтому мне кажется, что самое печальное, что происходит и в Беларуси, и в других странах региона, что люди уезжают. И просто их массово выталкивают не только из Беларуси, это со всех стран. И где в силу экономических причин, в целом в силу также, что нету ощущения свободы и перспективы, ощущения того, что нельзя жить по-человечески в этих условиях, они ищут другие пути, другие страны. Это очень печально, если 1 миллион белорусов вдруг через 10 лет скажут, что они уже поляки. А их дети точно уже будут поляками. Потому что Беларусь как страна уникальна. Это реально, она круче многих скандинавских стран и стран Балтии. Она имеет большой потенциал. Очень талантливый народ, удивительный народ. И этот народ заслуживает гораздо лучшей доли, чем сейчас. Это понятно. Как вы оцениваете вот сегодняшний уровень отношений между Беларусью и Украиной? Потому что в ваше время не было, еще 2020 года не было вот того, что происходило. Как бы вы сегодня вот переоценили то, что происходит в белорусско-украинских отношениях? Нам однозначно для нас, в общем, это болит. Да, и когда начались протесты массовые, я сделал свое заявление в плане того, что, знаете, лучше уйти на 5 лет раньше, чем на 5 минут позже. И то, что сегодня переживает белорусский народ, волелюбный, на мой взгляд, это очень несправедливо. И мне очень жаль, что Лукашенко стал на этот путь. И это тяжелые времена, и для нас тоже, потому что мы, как соседи, да, как государство, в котором живут много белорусов, мы живем все в мире и в благополучии между собой. Нам жаль, что такие процессы происходят, но это вот этот пояс авторитарных режимов, который мы на сегодняшний день видим, да, начиная от Китая, Россия, теперь уже Беларусь. Сегодняшняя Украина специфична к тому, что в Беларуси относится, потому что, с одной стороны, присоединяется к санкциям, которые вводит, например, Европейский Союз, но с другой стороны, объем, например, торговли бензином, топливом, да, у нас на очень высоком уровне взаимодействия, там, города украинские пробуют закупать белорусские, например, автобусы, троллейбусы. Но мы же очень тесно связаны экономически. Понятно, что если есть санкционная политика, мы будем ее частью. Но я, например, не совсем был согласен с решением украинского правительства запретить полеты прямые. Это что значит изолировать всех белорусов, чтобы они не могли приехать в Украину? Богатые белорусы, которые имеют свои частные самолеты, у них проблем нет. Поэтому это несправедливо абсолютно по отношению к людям. Я больше считал, чтобы вот прямые сообщения между Киевом и Минском, они были сохранены. Не для третьих стран, я имею в виду, чтобы только вот между двумя странами. Для самих белорусов, мне кажется, это была бы возможность даже покинуть страну. Но наше правительство поступило по-другому. Я считаю, что это было не очень адекватно. Я надеюсь на то, что
демократия будет восстановлена в Беларуси, и мы заживем так, как жили раньше. Как Минск официально будет воспринимать Украину, когда видно, что Украина стремится к вступлению в НАТО, вы стали ассоциированным членом сейчас, и к этому идете. Как думаете, как изменится политика? В нашей Конституции Украины записано то, что наш стратегический курс в НАТО и в Европейский Союз. Я могу сказать точно, что для наших соседей, для наших дружественных государств мы будем являться очень стабильным, предсказуемым и доброжелательным соседом. Я считаю, что это только усилит нашу безопасность и развитие демократии. Мы против чего? Да? Мы против авторитарных режимов, мы против того, чтобы у нас забирали право на самоопределение. И мы не можем поддерживать или толерантно относиться к тому, что восстание режимов против собственного народа. Это абсолютно для нас является непринятным. Новы тэлевізійны сезон Белсату пачнецца ўжо ў панядзелак. У дадзенай сітуацыі, калі ўлады штодня змагаюцца з вольным словам, самае галоўнае – мы працуем далей. І ад панядзелка вяртаемся да жывых эфіраў, з чаго асабіста я вельмі цешуся. Мінуў год, як мы апынуліся ў новай рэчаіснасці. Як вольнае слово стало злачынствам, а незалежныя журналісты мішэнню. Але нашая мэта – паказваць праўдзівую інфармацыю людзям, у якіх яе няма. Выкрываць злачынствы ўладаў. Даваць слова тым, у каго яго адбіраюць. Падзеі, якія нас яднаюць. Рэчы, якія нас вызначаюць. Людзі, якімі мы ганарымся. Мы – ваш голас. У эфіры Белсат. Мы працуем далей. Шановне гаспадарства, нягледзячы ні на што, Белсат працуе далей. А што вас чакае ў новым тэлевізійным сезоне, крышачку прыадкрыю вам таямніцу ў сённяшняй размове з праграмнай рэдактаркай нашага тэлеканалу Стэфанія Кавалеўская. Вітаю, Стэфанія. Привет, Аня. Ну, шчыра скажам, лето нам выдалася цяжкім. Так, это правда. Я, калі сюды ішла, думала, што для нас, тэлевізійшчыкаў, магчыма, так падсвядома новы сезон асацыюецца з пачаткам навучальнага года. І я думаю, што вялікая частка маіх калегаў, калі б мелася напісаць пра сачыненне, як я правёў лета, то гэта было сачыненне поўнае ператрусаў, затрыманняў, арыштаў, канфіскацый, некаторых выпадкаў эміграцыі. І гэта было вельмі складанае лета. Улады беларускія робяць усё, каб задушыць незалежную журналістыку, зарабіць усё, каб вольнае слова не мела права на існаванне, але яны не разумеюць, што гэта немагчыма. Ну, нягледзячы на ўсе гэтыя ператрусы, все гэтыя складанасці, удалося захаваць нашу тэлевізійную прадукцыю і праграмы вяртаюцца. Чаго чакаць на экране? Так, большасць нашых праграмаў, гэта вялікі поспех, вяртаецца з летняга адпачынку. І кожны раз, калі я прыходжу ў студыю сказаць нешта пра новую эфірную сетку, заўсёды гэта несправядліва, таму што пра адны праграмы атрымаецца казаць, пра іншыя не атрымаецца, хоць кожная праграма абсалютна заслуговая, каб пра яе прагаварыць доўга, шмат, тым больш, што кожная праграма прайшла вялікі шлях, але тут варта адзначыць... Але галоўнае глядзець праграмы. Так, менавіта. Можна адзначыць некалькі праектаў, гэта давайце разбірацца. Наши журналісцкія расследаванні, якія робяць каманда журналістаў, следчых журналістаў, хіба што найлепшых следчых журналістаў Беларусі пад кіраўніцтвам Станіслава Івашкевіча. Гэта абсалютна унікальны праект, это адзіная такая праграма ў Беларусі. Прычым каманда журналістаў супрацоўнічае з профільнымі арганізацыямі, якія даследуюць карупцыю, напрыклад, OCCRP, то бок это Цэнтр па даследаванні карупцыі і арганізаванай злачыннасці. У іх ёсць партнёры таксама ў суседніх краінах, у Украіне гэта, напрыклад, схемы. Таксама вяртаецца з вакацыі праграма «Эканоміка з чалым». Думаю, Адзін з самых любімых беларускіх эканамістаў. Дакладна так, я думаю, яго не трэба прадстаўляць, але як у папярэднім сезоне гэта будзе моцная доза эканомікі, прычым не такой абстрактнай, тэарэтычнай, а аналіз падзеяў эканамічных за тыдзень, который важны для кожнага беларуса, што гэта значыць для нас.
Таксама вяртаюцца праграмы культурніцкія, моўныя, гістарычныя. Гэта вельмі важна, таму што апрача атакі на грамадзянскую супольнасць, на журналістаў, на недзяржаўныя арганізацыі, мы бачым атаку таксама на беларушчыну. Бо, напрыклад, ліквідацыя кафедры этналогіі і фальклору Беларускага дзяржаўнага універсітэту культуры і мастацтва нельга трактаваць інакш, таму вяртаюцца праграмы, для нас гэта вельмі важна, па-беларуску, без цэнзуры. Вяртаюцца лабірынты, інтэрмарыум. Вяртаецца таксама наша сатыра. Хай так будуць вялікія змены, але мы ўсё яшчэ не будзем адразу ўсе сакрэты адкрываць, таму абавязкова глядзіце. Цудоўна. З'явяцца ў нас і новыя твары, хоць і ў старых праграмах. І таму цяпер абсалютна эксклюзіўна толькі для вас перад прэм'ернай мы пакажам вам маленькі кавалачак перад прэм'ернай праграмы «Мова на нова». І вы даведаецеся, хто вас будзе там чакаць. Алло? Ну што, як ты? Ой, не ведаю. Я нешта сумняваюся. Чаму? Всё атрымаецца. А раптам здагадаюцца. Ды ніхто, кажу, табе не здагадаецца, прыклей памацней. А як не выйдзе? Кажу, табе атрымаецца, збірай рэчы. Ох, ну добра. Іду. Ну што, у «Мове на нове» будзе новая энергія Віктора Шукіловіча. Так, Аляся Літвіноўская і Глеб Лабадзенка перадалі эстафету новаму вядоўцу. Як яго будзе атрымлівацца, як ён будзе раскрывацца ў новай ролі, усіх запрашаем глядзець штонядзелю. І таксама калегі прасілі перадаць, што яны хочуць, аўтары хочуць зрабіць праграму яшчэ больш інтэрактыўнай. Таму праз соцсеткі Белсату можна дасылаць пытанні, можна дасылаць прапановы тэмаў. Віктор Шукіловіч абяцаў адказаць усім. Ці гэта так, можна будзе праверыць, абавязкова дасылайце пытанні. Цудоўна. Так што, гледачы, дасылайце пытанні, можа, вы хочаце даведацца альбо нейкую тэму, альбо нейкае слово па-беларуску. Цяпер всё да Віктара. Я баюся, што цяпер у Віктара соцсеткі проста разарвуцца. Ён прасіў сам, так што я толькі перадаю просьбу. Застаецца таксама ў эфірнай сетцы і праграма «Беларус-Беларусу». Гэта важны праект, які паказвае, наколькі салідарнымі мы сталі за гэты час. Так, прычым гэты праект пашыраецца і ў хранаметражы, ён будзе крыху даўжэйшы, а таксама геаграфічна. І тут я зацытую нашу вядоўцу Валерыну Куставу, таму што Беларусь гэта не толькі і не столькі тэрыторыі, Беларусь гэта перадусім людзі, дзе мы разам, там і Беларусь. То бок гэта галоўная мота праграмы і абавязкова запрашаем глядзець штопятніцу на Белсаце. Ну, мне здаецца, што я для сябе, прынамсі, так фармулюю, што Беларусь цяпер там, дзе беларусы ёсць. Дакладна так. Так што так это выглядае. Але, канешне, я бы хацела пахваліцца і праграмы, у якой я прымаю удзел, гэта праграма «Прасвет», якой ўжо вельмі шмат гадоў. Але ў гэтым сезоне мы прыйдзем з новым графічным афармленнем і таксама, спадзяюся, новымі тэмамі, якія зацікавяць нашых гледачоў. Абавязкова, і мы ўсе чакаем цябе і таксама твайго сувядоўцу Сергея Пелясу у новай студыі. Всё новае, але тыя ж самыя вострыя пытанні, таму што варта глядзець шырэй. Варта глядзець шырэй. Так што, дарагія гледачы, Стэфанія, дзякуй вялікі за гэтую размову, а нам застаецца заклікаць вас быць з намі цягам новага сезону. І памятайце, што сёння дзень, калі беларусы выказваюць сваю салідарнасць з затрыманымі журналістамі і блогерамі. І тут мы, канешне ж, мусім узгадаць тых нашых вядоўцаў, якія застаюцца за кратамі. У меня вось проста дрыжыкі зараз па скуры ідуць, таму што і Кацярына, і Даша, а таксама і Уладзімір Мацкевіч, вось, дарэчы, знаходзяцца за кратамі. Так, і у нас на старонках у тэлеграм-канале ёсць лічыльнік, і сёння мінае 296 дзень, калі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева за кратамі. Уладзімір Мацкевіч быў затрыманы 4 жніўня, то бок гэта 36 дзён. Гэта вельмі балюча. Мы чакаем на волі ўсіх нашых калегаў, не толькі белсатаўскіх, усіх журналістаў, усіх палітзняволеных, і спадзяёмся, што гэты дзень надыдзе як мага хутчэй. Дакладна так. Гледачы могуць таксама дапамагчы нам, гледзячы нашыя праграмы, падсумоўваючы, пісаць нам каментары. Будьце з намі актыўныя. Для нас гэта найлепшая падтрымка. Ну і памятайце, каб пісаць палітзняволеным. А сёння асабліва заклікаю вас пісаць журналістам.
Сёння ва ўсім свеце адзначаецца міжнародны дзень салідарнасці журналістаў. Гэта прафесія ўсцяж застаецца адной з самых небяспечных. Так, у 2020 годзе паводле Committee to Protect Journalists у свеце было забіта 32 журналіста. Больш як 65 зніклі без вестак. Для ўсіх нашых беларускіх калегаў апошні год стаўся самым цяжкім за ўсю гісторыю незалежнасці. Толькі за 12 месяцаў было арыштавана 480 журналістаў. 62 з іх зазналі катаванні. 97 адбывалі пакаранне ў следчых ізалятарах, а 29 асобаў цяпер за кратамі. У тым ліку нашы журналісты Катерина Андреева, Дар'я Чульцова і Владимир Мацкевич. Шмат журналістаў знаходзяцца за кратамі, шмат журналістаў з'ехалі, рэпрэсіі закранулі тым ліку маю сям'ю. Каця знаходзіцца ў зняволенні ўжо 10 месяцаў. І сам я знаходжуся пад крымінальнай справай. Мы разумеем, што зараз журналістыка ў Беларусі пражывае жахлівыя часы, жахлівыя ў плане рэпрэсіяў, в плане пераследу, але адначасова гэта і ў пэўным сэнсе момант, зорны момант для журналістаў. В тым сэнсе, што мы хіба што прыйшлі ў гэту прафесію якраз для таго, каб асвятляць падзеі ў такія надзвычайныя часы. Виделись мы с ней 25 августа. Я ездила к Дарье на свидание, на короткосрочное свидание. Мы с ней виделись 4 часа. Выглядела Даша очень хорошо, позитивно. Настроение было очень хорошее у нее. Улыбалась все время мне. Ну, рассказывала, конечно, много чего. Работает она, работает лекальщицей, рисует на ткани мелом. Поэтому работа ей нравится, такая подвижная, не сидит она за машинкой. Много работы, конечно, устает. Но позитив все равно присутствует. Давление все равно идет на них. Ну, я так понимаю, что все-таки, наверное, они пытаются их там воспитывать и мозги промывать. Хотя она не говорит, но я так понимаю, что это так, все равно это идет. Ну, сами понимаете, где они находятся. На жаль, 8 верасня гэта ўжо даволі складаны дзень для беларускай журналістыкі. Салідарнасць гэта адно з немнога, што ў нас засталося, але ў гэты дзень мы працягваем заклікаць міжнародную супольнасць і, канешне, беларускія ўлады да вельмі простых рэчаў, што журналістыка гэта не злачынства і нашы калегі не мусяць сидзець за кратамі. На дадзены момант 28 прадстаўнікоў медыа знаходзяцца ў няволі. Гэта жахлівая сітуацыя, і гэту сітуацыю мы все разам павінны змяніць. Для беларускіх уладаў, для міжнароднай супольнасці, для ўсяго грамадства, для ўсіх нас гэта кепска, таму што журналістыка гэта не палітыка, гэта не нейкае змаганне, гэта грамадскае добро. Калі мы все разам будзем гэта разумець, мы можам як краіна, як народ, як супольнасць рухацца наперад. Таму сённяшні наш зварот да ўсіх, журналістыка гэта не злачынства, і журналісты павінны быць на волі. Плаці, плаці і яшчэ раз плаці. Гэтак у рэчаіснасці выглядае бясконцы ланцуг судоў Алексея Ліпеня. Ужо ў 4-й раз паводле крымінальнай справы за абразу службовай асобы ў тэлеграме ён атрымаў штраф памерам 1000 рублёў і 2,5 гады папраўчых прац без адлічэння ад папярэдняга тэрміну. Цяпер Алексей адбывае агулам 5 гадоў гэтак званай хіміі ва ўстанове адкрытага тыпу. Да, 4-й суд. И 2,5 года срок, но методом поглощения, естественно, и 1000 рублей пострадавшему. У меня назрел очередной вопрос вчера в суде, очень хотел его задать, но вы же понимаете, если начну разговаривать с судьей, меня выгонят, штрафака дадут, ну, стандартно. У нас же это любое обращение к суду, неуважение автоматически.
А если под постом, например, который был в этом телеграм-канале, не тот человек, о котором есть сведения, как Алексей мог умышленно оскорбить чувства и достоинство человека, фотография которой не является действительностью, не является реальной фотографией того человека. Но вот это было в последнем деле. Фотография не того человека, кому Леша писал комментарий. Но, однако, это никак не мешает его обвинить и впаять ему очередные 2,5 года и 1000 рублей штрафа. Это не штраф, это иск, естественно. Штраф – это судебные издержки в размере 80 рублей. Брат мой сейчас находится в исправительном учреждении открытого типа в городе Гродно. Работает на каком-то заводе Белкарт, где зарплата его не дотягивает до прожиточного минимума. И кто платит? Платим, естественно, мы. Потому что ему платить нечего. Вот и все. По итогу более 9000 рублей уже с нас вытянули. Вот очередная 1000. Где ее вот теперь вот эту 1000 брать? У меня вообще нет идей. В суде смешно было, понимаете? Судили его за одно слово. Одно единственное слово. И притом это слово можно говорить и по телевизору, и на улице, в рупор и так далее. Слово «петушок». За это дали 2,5 года. Поэтому для меня это абсурд. У меня возникает вопрос о справедливой мести, если мы можем говорить, что это месть. Там было 100 комментариев, 200, 500, 50. А мстят одному человеку. Утрымаць увагу міжнароднай супольнасці сфокусаванай на Беларусі вельмі складана. Падзеі беларускай рэвалюцыі адбываюцца ўжо больш за год. Канешне, палітыкі, апазіцыі, актывісты робяць усё, што могуць. Але тут варта зазначыць, якую моц мае мастацтва і асабліва кіно. І вось акурат у гэтыя дні у Польшчы распачалася польская прэм'ера фільма Алексея Палуяна «Смеласць» альбо «Кураж». І вось акурат пра гэта, пра то, як успрымаюць Беларусь, я сёння паразмаўляю з яе рэжысёрам. Алексей, вітаю. Дзень добры. Мы ўжо бачыліся ў Берліне. Гэта, канешне, не прэм'ера сусветная фільма, але тым не менш, за табой ужо некалькі паказаў. І, напэўна, можна ў пэўным сэнсе падсумаваць, якія эмоцыі выклікае гэты фільм. Ну, вось мне ўчора першы варшаўскі паказ вельмі так асабліва стаіць зараз у памяці, таму што адзін малады хлопец, можа, гадоў 25 яму, пасля фільму устаў і сказаў: «Ведаеце, у мяне да вас няма ніякіх пытанняў, у мяне есть только одна рэмарка. Я ніколі ў сваім жыцці не глядзеў фільм у абсалютнай цішыні». Сказаў: «Дзякую вам за гэта». І я зразумеў, што гэта вельмі важны такі вось паказчык таго, наколькі блізка, наколькі глыбока глядач учора глядзеў. Я не думаю, што там толькі быў беларускі глядач. Я больш чым упэўнены, што было дастаткова польскага гледача. І гэта, канешне, важна паглядзець палякам такі фільм. Таму што, па-першае, ёсць шмат падабенстваў з працэсамі, які былі ў Польшчы, але ёсць і шмат адрозненняў. І плюс яшчэ ў залі былі беларусы, якія прайшлі той досвед, які прайшлі героі фільма, альбо іншыя людзі ў сцэнах у фільма, напрыклад, праз Акрэсціна. Нешта падобны паказ быў у Вільні, калі мы паказвалі фільм у ліпені. Там таксама прысутнічалі бацькі дзяцей, якія зараз палітвязні. І вось тая цішыня, вось той подых, які ўчора быў падчас паказу, ён быў асаблівым. Такога не было ў Германіі ці Аўстрыі, ці ў Швейцарыі. Усё ж такі адчуваецца, калі чалавек пражыў нешта падобнае, у нейкай ступені маючы траўму нейкую асабістую, ён глядзіць гэта у цішыні. Ось, і учора я чуў такі падчас паказа. Ну, сапраўды, у гэтым фільме зусім няма музыкі, і гэта дадае такое іншае ўспрыняццё, такое вельмі дакументальнае. У мяне такое было ўражанне,
у некаторых момантах такога пэўнага пагружэння ў фільм, а ў некаторых такое, што гэта адбываецца зусім у іншай краіне, зусім не са мной, не з маімі знаёмымі, то бок было па-рознаму маё ўспрыняццё. А вяртаючыся да таго, вось, што ты сказаў пра тое, што ў Польшы інакш успрымаюць, у фільме ёсць сцэна, дзе адзін з герояў кажа: ну што, ціпа, куды паедзем? У Літву ці в Польшу, так? І гэта вельмі, ну, як бы іранічна і трагічна гучала, асабліва тут у Варшаве. Так, я бы таксама памятаў про ту сцэну і думаў, як успрымаць гледачы. Шчыра кажучы, Дзеніс кажа, ну што, трэба валіць у Польшу. Вось, ты разумееш. Увогуле, фігура Дзеніса вельмі у гэтым фільме спачатку на беларускаму гледачу, бо фільм быў зроблены ў лістападзе, быў гатовы, ну, і ўжо фінальна выйшаў у весну. І гэты фільм, як тая жывая істота, яна пражывае сваё жыццё, свае працэсы. І зараз абставіны ў Беларусі, яны мяняюцца кожны месяц, мы ўсё это разумеем. І словы Дзеніса зараз становяцца вельмі такімі прадказальнымі. Ён тады і казаў, што ўсё закручыцца, сітуацыя не зменіцца, будзе яшчэ больш гайкі закручаны. І ты разумееш, што гэты хлопец меў рацыю, тады мы это разумелі, але тады мы ўспрымалі гэта неяк, мы не хочам гэта слухаць, не хочам гэта ўспрымаць. Але рэчаіснасць дае, што ён меў рацыю. Да, гэта было дзіўна глядзець у Польшы, і шмат беларусаў, якія... Учора мадэратар запытаў, як змянілася сітуацыя пасля таго, як фільм выйшаў. Я сказаў: ведаеце, мне падаецца, размаўляючы на мове візуальнай, на мове кінематаграфічнай, сітуацыя змянілася тым, што палова гэтага зала, людзі, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі. Вось так змянілася сітуацыя. Магчыма, частка з іх нават удзельнічала ў пэўных сцэнах, якія былі ў фільме. Што мяне яшчэ як бы ўражвае і што для мяне вельмі важна ў гэтым фільме, гэта тое, што гэты фільм не фокусуецца толькі на падзеях жніўня, а паказвае рэтраспекцыю, што насамрэч Беларусь гэта пражывала ўжо больш як 20 гадоў. Гісторыя і спадарні Красоўскай, і свабоднага тэатру, знікнення нашых палітыкаў, і папярэднія акцыі пратэсту, гэта ўсё ў Беларусі ўжо было. І гэта вельмі важна, каб гэта паглядзелі маладыя людзі, якім падаецца, што Беларусь толькі прачнулася, правда? Абсалютна. Гэта была адна з маіх мэтаў, чаму і ў пралогу такі будаваў. Гэта была мэта накіравана пабудаваць 2,5 хвіліны пачатку, як такі вось удар у твар гледачу непадрыхтаваным. Вось, і фільм сканчваецца гэтым зноў. Гэта такое вось кола, такая вось ронда, якая ідзе. Вы абсалютна слушна заўважылі. Гэта была моя галоўная мэта, што гэта не нешта новае. Гэта проста іншы маштаб. Але ўсё гэта мы пражывалі, і гэты працэс, ён несканчаемы. Але ўсё ж такі хочацца верыць, што ён прывядзе да таго, на што беларусы спадзяюцца яшчэ. І вельмі важна тое, што ты робіш як рэжысёр, ты спалучаеш паказы, кожны паказ спалучаеш з пэўнай акцыяй грамадзянскага пратэсту і напаміну пра тое, што дабываецца ў Беларусі. І гэта ўжо традыцыйныя фотаздымкі палітзняволеных. Як вось на гэта рэагуюць людзі, якія прыходзяць упершыню, бачаць і сутыкаюцца з Беларусю? Я лічу, што гэта зіндзібілізіруе, робіць гледача вельмі эмпатычным, таму што гэта падрыхтоўка да паказу. Любы мой фільм, я ніколі заўсёды перад фільмам нешта кажу, я падрыхтоўваю гледача. Канешне, глядач, які прыходзіць на такі фільм, ён ужо ў тэме, ён разумее, пра што ідзе фільм, калі гэта не беларус. Ён падрыхтаваны. Але вось гэта магчымасць з партрэтам, гэта магчымасць зблізіць гледача настолькі блізка, каб ён, гледзячы у твар гэтага палітвязня, разумеў маштаб трагедыі. Ён сядзіць не адзін. Я даю магчымасць сядзець побач тым чалавекам. Ён не ведае гэтага чалавека, не ведае гісторыі, не ведае, ці ёсць яго дзеці, ці ёсць яго бацькі. Але так ён збліжаецца да тэмы, да палітвязня, і ёсць надзея, што ён напіша ліст яму. І вось гэта акцыя, это бадай самае галоўнае, што першае гэта фотаздымак, які мы архівіруем, збіраем, дасылаем бацькам ці сваякам гэтага палітвязня, але яшчэ гэта надзея, што гэты чалавек напіша ліст гэтаму палітвязню. Вось гэтыя акцыі мы праводзілі
я не ведаю, можа, ў 30 гарадах Германіі. Нават калі мяне няма, то хтосьці з нашай каманды, дыстрыб'ютар стае і перад паказам робіць гэту акцыю. Мы рабілі это ў Вільні, рабілі это ў Варшаве, будзем рабіць далей. Вось. І я зараз хочу падзяліцца, можа, такой вельмі такой важнай інфармацыяй, такую, можа, яшчэ мала хто ведае, толькі вчора атрымаў эту інфармацыю, што фільм будзе паказаны ў еўрапейскім парламенце. Вау, цудоўна. Гэта вельмі важна, асабліва цяпер, калі рыхтуецца 5-ы пакет санкцыяў, асабліва цяпер, калі мы пачулі судовыя прыгаворы Марыі Калеснікавай, Максіму Знаку. І, дарэчы, вось варшаўскія паказы, яны тэматычныя, яны звязаныя з некаторымі асобамі. Вось якім чынам ты гэта абіраеш? Ну, шчыра кажучы, вось пра варшаўскі паказ, што мы прысвецім Марыі і Максіму, гэта была думка сястрой Марыі Калеснікавай яшчэ месяцы 2 таму. Мы прысвячалі ўжо аднойчы такі паказ у Штутгарце, горадзе, які звязаны з Марыяй. Мы рабілі гэта, калі не памыляюся, ў пачатку ці ў сярэдзіне ліпеня. І тады мы сустрэліся з Тацянай і падумалі, што нас чакае варшаўскі паказ. І мы разумелі, што хутчэй за ўсё рэжым будзе спрабаваць вельмі хутка прынясці вырак Марыі, і мы думалі, што нам трэба гэта неяк спалучыць. І ўжо тады ўзнікла пытанне, што як толькі будзе вядомы даты паказу, мы прысвячаем адзін з паказаў. Мы надумалі адзін паказ прысвяціць Марыі, а другі Максіму. Пасля вырашылі, не, яны настолькі разам, іх немагчыма разлучыць, яны павінны быць разам. Вось. І мы неяк думалі, што мы крыху будзем раней. Але бачыце, лёс нападказ, што учора быў вырак, а сёння толькі паказ. Мы спазніліся на 1 дзень. Можа, так мелася быць, бо гэта не выпадкова, але хочацца верыць, што ніхто з гэтых больш за 600 палітзняволеных, якія сядзяць. Я ўчора, дарэчы, пра гэта таксама думала, што нават усе палітзняволеныя не змясціліся бы ў гэтай зале і не змаглі бы разам паглядзець фільм, бо іх настолькі шмат у Беларусі. Але хочацца верыць, што, напэўна, яны не адсядзяць сваіх выракаў, такіх, якім прызначыў іх гэта лукашэнкаўскі так званы суд. Адпаведна, таму што калі няма надзеі, то мне мяняць прафесію. Кінамастацтва – это пра надзею, это пра людзей, якія спадзяюцца і робяць фільмы дзеля гэтага, конечно. Пра надзею і пра смеласць. Пра надзею і пра смеласць. Можна сказаць, мастакі – это людзі, якія смелыя, мець надзею. Дзякуй вялікі за размову, Алексей. Дзякуй вялікі вам. Хацеў яшчэ сказаць гледачам, што сёння будзе паказ у Познані, заўтра будзе паказ у Вроцлаве, 10 верасня будзе паказ у Хтыні і 11 у Быдгашці. Я шчыра запрашаю ўсіх гледачоў прыйсці на паказ фільма, а тых людзей, якія не паспеюць паглядзець фільм у Варшаве, яшчэ будзе ў нядзелю паказ, і мы таксама шчыра запрашаем. Вялікі дзякуй. З нагоды Дня беларускай вайсковай славы мы падрыхтавалі для вас адмысловае віншаванне, каб разам узгадаць памятную перамогу літоўскага войска над маскалямі пад Воршай у 1514 годзе. У роліку гучыць адзін з маіх самых любімых вершаў Ларысы Геніуш «Беларуска». Паэтка і сям'я зазналі рэпрэсіі ад савецкіх уладаў, а таму вельмі сімвалічна гэты ролік прысвячаем усім беларускім палітвязням і пацярпелым ад сілавікоў. Калі цябе мілы краіна пакліча за родны змагацца парог, то суму не будзе ў мяне на абліччы, ні страху не будзе ў грудзях. Дзявочае сэрца ў хвіліны так важнай ніколі тады не здрыгне, а буду не менш за цябе і адважнай, каб сілы дадаць і табе. Бо сэрца дзяўчыны пад кужелем тонкім, як сэрца найлепшых сыноў, гарыць то ж каханнем для роднай старонкі і спадчыны нашых дзядоў. Ты пойдзеш у бой, а я плуг пакірую, коня накармлю, напаю, і так апаронім, засеем, збудуем Беларусь дарагую сваю.
Бо гэтак, як стрэльбы і кулі як звонкай, як сінія сталі мяча, заўсёды патрэба для нашай старонкі адважных хлапцоў і дзяўчат. Сёння ў выданні «Шмат» размаўлялі пра адвагу. І вось верш Ларысы Генюш акурат скончваецца такімі словамі, што нам сёння як ніколі патрэбныя адважныя хлопцы і дзяўчаты. А я дадам, што яны у нас ёсць. Дзякуй вам вялікі за ўвагу. Я, Аліна Коўшак, з вамі сёння развітваюся. Да сустрэчы ў новым тэлевізійным сезоне «Белсату».